Сделайте то, чего не сделать вы не можете. Прывітанне, сябры! Гэта быў вельмі насычаны на падзеі тыдзень і не без задавальнення бачу, што мае эфіры знаходзяць свой працяг у павесцы дэмакратычных сіл, да якіх і я належу без сумневаў. Мабыць, галоўнай тэмай гэтага тыдня стала пытанне: Франек, дзе грошы? Жартую, вядома, но зараз усё па парадку. Почему показывал? Я не показывал, показывал. А я сейчас вам покажу. У эфіры ад 27 лістапада я упершыню узняў не зусім зразумелую для сябе на той момант тэму рознага кшталту бізнес-фестываляў пад выглядам апазіцыйнай дзейнасці дэмакратычных сіл. Для мяне стала абсалютным шокам таго, якія персанажы трапляюць у гэтую тэму, а галоўнае, якая колькасць грошаў, якія маглі б пайсці на рэальную падтрымку беларусаў, на ёй пілуецца. А вось ужо ў эфіры ад 15 снежня я вельмі падрабязна практычна разабраўся ў гэтай тэме. Мы дымсілы тут у эміграцыі з 20-го года, мне, правда, тут не было, настваралі купу розных кшталту бізнес-асацыяцый. Ага, усе згаданыя і яшчэ вялікая колькасць неўзгаданых мной не такіх буйных бізнес-асацыяцый і распільных праектыкаў на тэму бізнесаў гадамі праядалі грошы, выдзеленыя еўразвязам і дэмакратычнай Амерыкай на барацьбу з рэжымам Лукашэнкі. Але галоўнае, што цяпер мы прыйшлі да этапу, калі ўсе саўдзельнікі гэтых распілоўванняў сталі тыкаць адзін у аднаго пальцамі со словамі: «Гэта не я скраў, гэта ён». Инсинуации, которые по этому поводу происходят, что эти деньги может украсть там Франек Вечерка или Андрей Егоров. Мы вообще не имеем к этому никакого доступа к тому, как распределяются вот эти пакеты ресурсов на разные сектора. Ну і як такое магло зрабіцца? Вы 30 год удзельнічалі ў размеркаванні грантаў, а цяпер раптам, калі гэтую тэму сталі актыўна абмяркоўваць у як бы незалежных СМІ, рэзка сталі рабіць выгляд, што нічога пра гэта не ведаеце. Ну, Франек Вечерка, по мнению пропаганды, и Ебатик у нас самый богатый, за эти 4 года заработал больше всего, а вы на втором месте, судя теперь по заявлению Павла Латушко. Не вызывает ли эта ситуация у вас опасения относительно репутации демократических сил среди белорусов и международных доноров? В Беларуси, как и в России, люди не привыкли к тому, что достаток это классно. То есть чаще всего, к сожалению, не так много белорусы зарабатывают, что они смотрят на людей, у которых это получается, что не все, но значимая часть смотрит на людей, которые умеют зарабатывать, как будто они прям это делают нечестно, как будто сидит у многих людей сидит в том, что если он много зарабатывает, значит он или кого-то обманывает, или он шарлатан, или он мошенник. І тут можна было б шмат распавесці пра канкрэтныя словы Павла Латушкі ці Андрэя Ягорова, ці вось, напрыклад, накідаць смешных скрыноў ад Франека Вечоркі, якія ён заставіў у чаце координацыйнай рады дзеля свайго апраўдання. Ну вот если вы сейчас медиа, правозащитники, культурные инициативы и так далее получите меньше поддержки в будущем, вот сможете смело благодарить Павла Латушко за это. Але ўсё ж пытанне ў той частцы грамадства, якая яшчэ, не гледзячы ні на што, працягвае уважліва сачыць за павесткай, не ў тым, ці будзе ў дэмакратычнага руху менш ці больш грошай, а ў тым, якія высновы з гэтага, можна сказаць, чарговага срача будуць зроблены. І галоўнае, ці панясе хоць хто-небудзь рэальную адказнасць. Хіба не інтарэсна назіраць, як б'юцца ілбамі Павел Латушка з Андрэем Ягоравым, глядзя на пасты аб сустрэчах з захаднымі партнерамі, якія рабіла каманда Ціхановскай. Бо ў іх прама паказана, апроч пытання віз і легалізацыі для ўсіх беларусаў, на другім месцы дапамога беларускім бізнесам у еўразвязе. Франак, а ты не ведаў, што ў цябе ў прамым падпарадкаванні знаходзіцца мінімум 2 саўдзельнікі распілоўвання грошаў на Абба?
Ці вы, пані Франак, не видзялі про сваю бізнес-партнёрку па інфапойнце, буйную беларускую прадпрымальніцу Дар'ю Мацявіну? Ну тады я нагадаю. Вось яна, міла усмяхаецца, седзячы дзесьці у сонечнай Гішпаніі за кубачкам гарбаты з уладальнікам і Магуру і Белбіза Тацянай Марыніч. Нагадаю і пра выданне Куку.орг, якое было прасунута ў беларускі парадак дня ледзь не як асноўнае офіснае медыа ў 2020. Дык што такое Куку.орг? Гэта канкрэтны прыватны бізнес канкрэтных людзей ці ўсё ж медыа, якое належыць беларускаму народу? Пытанняў больш, чым адказаў. Але ж беларусам на гэта ўсё роўна. Беларусам важна, ці зменіцца штосьці, ці ў чарговы раз тыдзень проста пабухцяць у дым-сілах і гайда далей, гэтак жа як і пілавалі пілаваць, і рабіць выгляд, што нічога не было. Делаем все возможное, чтобы скорее вы все вышли. Вот не знаю, как долго это может продлиться, но надеемся, что очень скоро. Делаем все, что все необходимое и по изменению ситуации в республике. Вот я держусь только благодаря белорусам. Знаю, что отступать мы не можем. И никогда этого не сделаем, пока вы все не будете освобождены, пока не добьемся новых выборов. Как и было, да, в программе заявлено. Как там? Макрона видел. Хорошие люди. Хорошие? Да, поддерживают нас, не признают легитимность одного человека. Верят в нашу победу, потому что наше дело правое, скажем так. Это хорошо, но я думаю, что нормально все будет. Вот. Я тоже так думаю. Может быть, тебя уже где-то встречать? Нет. Нет. Ну, надо как-то жестче быть. Жестче? Ці можа заплюшванне вачэй на рэальныя праблемы прывесці да перамогі над рэжымам Лукашэнкі? Не! Бо без змены падыходаў мы нават і не прыступім да гэтай самай барацьбы з рэжымам Лукашэнка, проста распілоўваючы ўсе рэсурсы на ўсялякую херню сярод вузкай колы сваіх сяброў. Ой, сябры мае, гэта яшчэ я да тэмы культуры, мовы і адраджэння не дашоў, а грошай там распілавалі ў разы больш, чым на тэме беларускіх бізнесаў за мяжой. І калі вы дзе-небудзь у тиктоку ці ў інстаграме ставіце лайк смешнаму беларускамоўнаму ці як бы так культурнаму контенту, памятайце, ён зроблены таксама на грошы, якія маглі б пайсці на рэальную барацьбу з рэжымам Лукашэнкі. Я тут прыхуеў, адкрыўшы беларускі YouTube і ўбачыўшы два практычна аднолькавыя загалоўкі пра тое, як пакакаў Міхалок. Ці стаў ён скуфам? На двух розных каналах, але сюжэтам адзін у адзін. 40 000 праглядаў кажуць пра тое, што гэта асноўны парадак дня незалежных СМІ Беларусі? Ці проста зручная тэма для распілоўванняў? Мы сапраўды пераможам злачынны рэжым, калі высветлім усе нюансы асабістага жыцця Міхалка. Скажу шчыра, я не зусім разумею тактыку, згодна якой людзей заклікаюць прыйсці на выбары. Але з другога боку і самі людзі не супраць пад рознымі чыннікамі застацца ў хаце ды ціхенька паразважаць, які храновы Лукашэнка, якая храновая апазіцыя. А тут жа ўсё проста, ўсё вельмі проста. Бярэш пашпарт і ідзеш галасаваць, ну хоць штосьці зрабі. Я, вядома, зараз не ўзгадваю палітвязняў. Я зараз не ўзгадваю пра тыя хрысціянскія душы, якія, не гледзячы ні на што, працягваюць дапамагаць палізняволеных ды іх сем'ям. Я пра тых грамадзян, іх вельмі шмат, хто ці пахоча перамен,
але кажа пра гэтыя перамены шэптам. І нічога не робіць для іх надступства. Нічога не робіць ад слова зусім. І нават калі гэтых палонных прымусова пагоняць на ўчасткі, у іх ёсць магчымасць, ёсць шанец змяніць сваю будучыню, будучыню сваіх дзяцей і паставіць галачку супраць усіх. Нагадваю вам зноўку, што лічба памятае ўсё. Наша дружная компания говорит «Надо!». Вы што, рэальна думаеце, што вашыя подпісы за Лукашенка, якія вы паставілі таму, што начальнік папрасіў паставіць, гэта дробязь? Вы думаеце насамрэч, што гэта не аб чым і што гэта застанецца таямніцай? Не! Кіберпартызаны працуюць і забяспечаць вашы ўчынкі ў лічбавым выглядзе. А вам потым з гэтым жыць і вашым дзецям таксама. Калі кіберпартызаны рвуць КДБшныя рэсурсы як маўпа газету, то што казаць пра ўзлом фальшывых выбаркамаў? І як вы будзеце глядзець людзям у вочы, калі народ зламае храпціну нелегітымнаму рэжыму? Можа, думаеце, пранясе? Певень таксама думаў, ды ў суп трапіў. Беражыце сябе, але помніце, пакаранне неадваротна і ніхто яго не пазбегне. Святлана Ціхановская ў сваёй прамове спецыяльна выдзеліла словы: «Мы ўжо маем абсалютны кансэнсус сярод нашых дэмакратычных партнераў». Рабяты, свет апошнім часам змяніўся. Можа, хтосьці не ў курсе, на выбарах у Амерыцы феерычна перамог Дональд наш Трамп. А Дональд Трамп, як бы яго не спрабавала выставіць прапаганда Пуціна і Лукашенка, вату катаць не будзе. І мне тут дасведчаныя людзі паведамілі, што у Брусэле у заходніх партнераў поўнае паразуменне і аднадушша па нашай павесцы. Захад не збіраецца перагартваць старонку да радасці Лукашенка, і картаплянай галаве насамрэч надышоў час шукаць для сябе цёплае месца у накірунку Зімбабве ці там, куды ён ездзіў, у Аман. А Віктор Александрович Лукашенка вельмі пыжыцца і стараецца застаўбіць для сябе месца ў ОАЭ. Але пры Трампе наўрад ці ў яго гэта атрымаецца. А зараз квіз, сябры, пытаннічкі. Калі сям'я Лукашенка, якая рабавала Беларусь і беларускі народ 30 год, у мэтах пазбегнуць справядлівага суда, рыхтуе планы ўцёкаў з краіны, то у гэтым месцы мне вельмі цікава даведацца, як да гэтай немінучай падзеі рыхтуюцца ябацькі. Тыя, што тупа выконвалі злачынныя загады нелегітымнага злачынцы Лукашенка. Ці маеце вы грошы ды рэсурсы, каб збегчы і схавацца ў іншай краіне, напрыклад, у России? Ну что делать-то будем? Прямо так пойдем. Так? Засекут. Прямо так. Пусть думают, что мы спортсмены. За мной! Або будзе як у Сірыі ды іншых краінах, дзе абвержаныя дыктатуры вывозілі нарабаваныя самалётамі, а сваіх служак пакідалі на расцярзанне раз'юшанага натоўпа, у дачыненні да якога чальцы арганізаванай злачыннай супольнасці чынілі рэпрэсіі і генацыд. А можа, вы думаеце, што пазбегнеце крымінальнага пераследа накшталт такога, што атрымаў дзядзька Асада? Пока вы спали, дядю Башара Асада вызвали в испанский суд. Рифат Асад на протяжении десятилетий известен как король Коста-дель-Соль. Он является хозяином более 500 объектов недвижимости в Марбелье на сумму около 700 миллионов евро. Однако теперь его собственность под угрозой. Испанские власти заподозрили Асада в отмывании денег, заморозили часть его активов и назначили дату суда – 5 мая 2025 года. Однако на данный момент местонахождение сирийца неизвестно. По некоторым данным, он, как и его знаменитый племянник, скрывается в России. Вас, ваши актывы, ваших сваякоў будуць шаміць па ўсяму свету. Европа ў гэтым сэнсе вату не катае. На фоне аднагалоснай пазіцыі ў ЗША і Брусэлі, якую я для вас загадзя разбіраў,
Сярод псеўдапрадстаўнікоў беларускай дэмакратычнай тусовачкі ўсё выразней пачынаюць выяўляцца глашатаі рэжыму, якія з усіх сіл пампуюць лукашэнкаўскую павестку. Ну а што зробіш, мусіць, срокі ў іх гарят. Хутка ж без выбары, а па выніках іх дзейнасці 0, 0. І не трэба рабіць выгляд, што вы тут з народам, ці там хвалюецеся за палітвязняў. Лічба ўсё памятае, і я хуею з вашых інстаграмаў. Весёлая тусовачка. Краўцоў купіў сябе штаны ў Стакгольме. Менавіта ў іх ён прарываўся, як джип праз украінскую граніцу. Давай яшчэ пра новыя майткі Радненкова распавядзі. То вось вясёлыя застоллі ў рэстаранах. Ну а пра карціны з аўкцыёнаў, хатах Лондона і казаць няма чаго. To my dissatisfaction, half of the speakers on the panel have been using the political prisoners' agenda to promote their political position. Гэта вы, блядь, не тыя, хто маніпулюе на тэме палітвязняў? Вам рэальна не сорамна? Нахер гэтыя карціны, калі сем'і палітвязняў апошнія прадаюць, каб падтрымаць сваіх? Гэта колькі трэба цынізма і крывадушша, каб выкарыстоўваць добрыя імёна Віктара Дмітравіча Бабарыкі і яго сына Эдуарда, што сядзяць у турме. Дзеля таго, каб з яго старонкі таргаваць сваімі ліцамі ды ставіць лайкі. Я, як былы палітвязень, які адседзеў, ператрываў 2003 год у жудаснай Беларусі, які вось ужо зараз тут пражыў амаль год, які памалу пачаў разбірацца ў дэмакратычнай рэчаіснасці, маю да вас пытанне. Рабята, вы што, зусім аху... І гэта пытанне не адзінкавае. Сёння ў Брусэлі і на іншых міжнародных сустрэчах інтарэсы арганізаванай злачыннай супольнасці лукі лабіруеце. А заўтра што? Ужо цэлымі аўтобусамі агентаў ГРУ у Польшы легалізоўваць пачнеце. Вопыт і досвед маеце ж? На завяршэнне выпуска добрая навіна. Еўразвяз прыняў новы пакет санкцыяў і уключыў туды бандытаў, якіх арганізаваная злачынная супольнасць Лукашэнка прызначыла на пасады суддзяў, начальнікаў калоній, ды і на іншыя пасады ў бандзе Лукашэнка. Таксама прадпрыемствы, што выпускаюць прадукцыю, прызначэнні якой забіваць украінцаў. Але я вось думаю, што гэты квіз да канца не дакручаны. А як жа шараговыя супрацоўнікі гэтых заводаў, чые рукі і мазгі непасрэдна стваралі прылады для забойстваў, а бухгалтера, а прыбіральшыцы, а менеджеры? Кіберпартызаны маюць усе вашы дадзеныя. Як вы збіраецеся глядзець у вочы украінцаў ды беларусаў, што супраць вайны? Мо ўжо плануеце бегчы ў глыб Расіі? Поспехаў вам. А ўсім астатнім да пабачэння. Як заўсёды, адкрыты да кантакту. Я незалежны блогер, і вы ведаеце, дзе і як мяне падтрымаць. Беларусь перадусім. Слава Украіне! Ён быў натхнённы і малады, іх незлічона было. Ён на плошчы вёў гарады, песни, что близко светло, и запаливали свечки яму, плыл понад площадью дым. И он спевал, зруйнуем турму, яны спевали за им. Разбуры, турмы, муры, браніш свободы до бяры. Амур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае след стары. Разбуры, турмы, муры, браніш свободы до бяры. Амур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае след стары. Ведали слово на памяти спел, несли по улицах так, что кровь кипела и гнев кипел, и сердце стукали в такт. Били 100 000 долоняў ритм,
ворога убил наповал. Ішли там уры во всем свете старым, а ён усё граў і спяваў. Разбуры, турмы, буры, браніш свободы до вяры, а моркотка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры, турмы, буры, браніш свободы до вяры, а моркотка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. По всей Беларуси поднялся народ, свободу свою отстоять. Адзіною мэтаю зняўся наш дух, цемру святлом разгонять. Браты, офицеры, мы адзіны народ, мы разом живем на землі. Зрабіце сумленны выбор свой, не хочем мы этой войны. Прочнитесь, сябры, мы до правды идем, імкнемся до счастья своего. І мара народа в країні життя, просто каб добре було. Моцних рук от нестомлених рук, роди ідуть, ідуть. Мы белорусы, мы с миром идем, у светлый солнечный путь. Ради свободы до вяры, моркотка рухне, рухне, рухне и пахавае свет стары. Разбуры, турмы, муры, браніш свободы до вяры, а моркотка рухне, рухне, рухне и пахавае свет стары. Разбуры, турмы, муры, браніш свободы до вяры, а моркотка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры, турмы, муры, браніш свободы до вяры, а моркотка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. Разбуры, турмы, муры, браніш свободы до вяры, а моркотка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары. А моркотка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары.